Дабрачынны марафон «Усе фарбы жыцця для цябе» працягвае дапамагаць дзеткам, якім патрабуецца дарагое лячэнне. На гэты раз валанцёры БРСМ пры падтрымцы артыстаў беларускай эстрады дапамогуць 5-гадоваму Тимуру Мішчанку са жлобіна. У хлопчыка дзіцячы цэрэбральны параліч, спастычны тэтрапарэз 3-й ступені з выяўленымі рухальнымі парушэннямі і затрымкай псіхамоўнага развіцця. Дзіцяці патрабуецца дарагая рэабілітацыя ў Сочы, якую бацькам не па сілах аплаціць. Дапамагчы ім пагадзіліся зоркі беларускай эстрады, сярод якіх Вольга Сацюк, Дмітрый Каралёў, групы Байсіці, Правакацыя, Мята і іншыя. Дабрачынны канцэрт пройдзе 23 жніўня ў 18:30 у Палацы культуры Металургаў у Жлобіне. Усе сродкі ад правядзення канцэрта будуць пералічаныя на дабрачынны рахунак маленькага Тимура. Цэльна это наша привлечь внимание этому ребенку. Он уже прошел две стадии реабилитации, ему осталось последняя. И эти две дали достаточно серьезный результат. И мы надеемся, что третья, вот, которую он планирует в 2019 году, поможет ему выздороветь. На самом деле для третьей стадии реабилитации необходимо всего лишь $6500. Все мы знаем, что это относительно небольшая сумма. Просто для примера, те года мы собирали деньги для детей, которым надо было по $80 000, по 100. Здесь всего лишь 6,5. Дарэчы, пералічыць сродкі на лячэнне хлопчыка можа любы жадаючы ў любы час. Рэквізіты вы зараз бачыце на сваіх экранах.